Жылі-былі ў адным лесе заяц, мядзведзь і вавёрка. У будныя дні кожны з іх займаўся сваёй справай, а па выхадных любілі яны хадзіць адзін да аднаго ў госці. То заяц да вавёркі бяжыць на чай з арэхавым пячэннем, то вавёрка да яго на пірог з морквай, а то разам яны да мядзведзя завітаюць на мядовы торт. Усё лета так і жылі, весела і дружна, а ў самую спякоту да ляснога возера хадзілі купацца. Але вось прыйшла зіма. Дні сталі кароткія, шэрыя, хмурныя, ночы доўгія, халодныя і цёмныя. Увесь лес адсырэў ад дажджоў і слоты, а марозу са снегам так і няма. Заяц з вавёркай, каб не сумаваць, усё яшчэ збіраліся разам, хоць на гадзінку, хоць на другую, печку напаляць, чаю нап'юцца і гавораць. А потым да мядзведзя йдуць, а той ужо засынае. Цемра з ім такое робіць. Мядзведзю спаць ох, як хочацца. Ты не спі, мішка, лапоча вавёрка. Чайку ці кавы завары, тады ўжо сапраўды не заснеш. Мядзведзь слухае ды хмурыць брові. Неахвота яму размаўляць, калі спаць так хочацца. Сыдуць вавёрка з зайцам, мядзведзь тут жа ў ложак і спаць, а яны, не паспее ён выспацца, ізноў прыходзяць у госці, акаянныя. Што з імі рабіць, не ведае мішка, не выганяць жа з хаты госцяў. А заяц з вавёркай ніяк не могуць самі зразумець, што мядзведзя ўзімку чапаць не можна. Усе мядзведзі ўзімку спяць. Гэта завецца ў іх зімовай спячкай. Але ў ноч на нядзелю у лесе выпаў снег. Ён ішоў доўга-доўга, і ўсе зялёныя лапкі елак пакрыліся тоўстым пластом снега, а на зямлі нараслі вялікія сугробы. Раніцай выглянулі заяц з вавёркай з сваіх вокнаў і не пазналі лес. Такі ён стаў белы, светлы і прыгожы. Дасталі яны з-пад дашкаў лыжы і паехалі да мядзведзя, каб расказаць яму пра першы снег. Едуць па лесе і не могуць зразумець, дзе ж мядзвеж'я бярлога. Ездзілі, так і не знайшлі яе, а мішка таму і рады. Схаваўся ад усіх пад тоўстым пластом снега. Зараз мішке добра, ён можа спаць да самай вясны, і ніхто ўжо яго не разбудзіць.